14 жніўня радыё Гомель ФМ спаўняецца 25 гадоў. У гонар чвэрцьвекавога юбілею каманда падрыхтавала падарункі для слухачоў. Пазмагацца за іх можна ўжо зараз у двух творчых інтэрактывах. Напрыклад, выкласці відэа віншавання ў сторыс з адзнакай радыё Гомель ФМ. А для паэтаў у тэлеграм-канале стартаваў конкурс «Святочная рыфма». У каментарыях пад замацаваным постам трэба пакінуць віншаванне верш з абавязковымі словамі Гомель ФМ і 25 гадоў. 14 жніўня ў эфіры святочны радыёмарафон. Наших слушателей ждет непрерывный специальный эфир с 7 утра до 7 вечера. Ждут, конечно, подарки, розыгрыши и хорошее настроение от наших ведущих. Конкурсы будут обязательно. Умные колонки можно выиграть, между прочим. У 9 вечера юбилейная программа пераместится з радыёстудыі. Команда Гомель ФМ сустрэнецца со своими слухачами, каб працягнуць свята ў атмасферы выдатнай музыкі, падарункаў і яркіх эмоцый. Усе падрабязнасці ў тэлеграм-канале Гомель ФМ.